У эфіры «Пара», з вами Евген Волошин. Разумею, што многія адчуваюць расчараванне, што падчас электаральнай кампаніі не прыбралі Лукашэнку, а ты ж нам казаў, што такая імавернасць ёсць, а яго не прыбралі, гаварашая галава. У гэтым відэа я патлумачу, чаму не прыбралі Лукашэнку і што будзе ў Беларусі, таму што варыянтаў засталося няшмат. Перад так званымі выбарамі ў Беларусі Лукашенко сапраўды знаходзіўся ў такой пагрозлівай сітуацыі. І вось гэтае прарасейскае кола сілавікоў у прынцыпе было гатовае да ягонай ліквідацыі. І там пэўная міжусобіца ў вертыкалі была, мог бы разгарэцца пажар. Но сама па сабе ліквідацыя Лукашэнкі не вырашыла б нашых праблемаў. Беларусь абсалютна была пад Крамлём. Пуцін патрабаваў ад Лукашэнкі поўнай лаяльнасці да ягоных планаў, канешне, абсалютна фашысцкіх і, я спадзяюся, самазабойчых. І Лукашенко сыграў на апераджэнне, каб сваё палітычнае жыццё працягнуць, і абсалютна падпісаўся пад планы Пуціна, здаўшы Беларусь, здрадзіўшы Беларусі. Здарылася гэта напрыканцы студзеня 24 года падчас сустрэчы у Санкт-Петербургу. Я думаю, вы помните кадры з тае сустрэчы. Якія ж намеры Пуціна, што ён плануе? Яны ўжо это агучваюць. Вярнуцца да шматпалярнага свету. А што такое шматпалярны свет? Это эпоха халоднай вайны, такі значны ўплыў Крымля. Вы помните, што яшчэ ў 80-х годах 20-го стагоддзя адносна нядаўна мы ўжо жылі, вот маё пакаленне, мы ўжо былі народжаныя. Такія краіны, як Молдова, Эстонія, Латвія, Літва уваходзілі ў СССР, а такія краіны, як Польша, Чэхаславакія, Венгрыя і іншыя, яны былі пад Крамлём. І для таго, каб зноўку вярнуцца да такой сітуацыі, патрэбная буйная вайна, проста, якая застрашыць усю Еўропу. І, на жаль, найважнейшым элементам гэтай вайны з'яўляецца тэрыторыя Беларусі, з ракетнымі абстрэламі, што Беларусь можа стаць полем бою, магчыма, з ядравым ударам па Беларусі ў адказ. Лукашенко ў гэты час будзе знаходзіцца дзе-небудзь там у бункеры ў Маскве, яму нічога не будзе пагражаць, можа быць, будзе там нейкім батальёнам ці палком камандаваць фармальна. А вы бачыце, што рыхтуецца, то бок ужо яны, разумееце, хочуць засунуць жала ў Малдову. Перад гэтым, канешне, трэба там захапіць новыя тэрыторыі Украіны, уключна з адэскім рэгіёнам. Абсалютна выказваюцца пагрозы ў бок балтыйскіх краін, нават у бок Польшы. Хоць Польша крэпкі арэшак на фоне многіх іншых, і тыя збіраюцца адступаць за Віслу, амаль што да Варшавы, і потым ужо чакаць там падмацавання, ісці ў контратаку. Вось такая сітуацыя. Як увогуле магло да такога дайсці? Это падаецца неімаверным. А вінаваты Захад, вось гэтая нерашучасць Захаду. Толькі падчас вайны ва ўкраіне быў шэраг магчымасцяў расейцаў разграміць, проста гэтым усім не скарысталіся. І на нашых вачах зараз ва ўкраіне снарадны голад, як да гэтага магло дайсці. І шалі багаў пераважылі на бок Расіі. Такая сітуацыя. І Лукашенко гэта ўсё бачыць, ведае пра гэтыя фашысцкія намеры, а раптам атрымаецца. І ён тады будзе крутым бонзам, будзе размахваць ядравай дубінкай, строіць сябе геапалітычнага актара. Яму гэта выгадна. А вось для Беларусі это зусім не выгадна. Давайте пагутарым пра сцэнарый. Самы малаімаверны сцэнар, што сітуацыя стагнацыі, якую мы назіраем сёння, працягнецца ў Беларусі доўга, што не будзе вайны, што будзе мір у інтэрпрэтацыі лукашэнкаўцаў. Дарэчы, напішыце, калі ласка, вось такі мір у жалезных абцугах у сітуацыі тэрору, ён у вас задавальняе ці не задавальняе. І ўвогуле вось гэтае становішча, як бы так, пакуль яшчэ фармальны суверэнітэт ёсць, я слухаю прамовы Пуціна, пра Беларусь амаль не ўзгадвае, пра такое насамрэч важнае месца, так, геапалітычнае. І проста ставіцца, паўночна-заходні край, у лепшым выпадку, зрэдку там нейкую чыгунку хуткасную на японскі ці кітайскі манер там пабудуюць да Менску. Вось і ўсё. Лукашэнкаўскія чыноўнікі, напэўна, ўжо з гэтай сітуацыі гатовыя змірыцца. Нават такія, здавалася, перспектыўныя людзі, як Сергіенка, які ў другой палове 2010-х праводзіў чыстку ў КДБ ад відавочна
прарасійскіх элементаў, такіх вось яўных імперцаў. Яны іх прыбіралі са спецслужбаў, а сёння ездзяць, падпісваюць рознага кшталту дамовы ў Маскве, спрыяюць вось гэтаму здаванню Беларусі. Карацей, сумнае відовішча. Беларусь просто пад расейскай пятой абсалютна, у самых горшых праявах, знішчэнне беларушчыны, там, беларускай лацінкі, робіцца ўсё, каб там увогуле забыліся беларусы пра беларускую мову. Паслухайце, каго гэта задавальняе? Мне просто цікавае меркаванне. Напішыце, калі ласка, ў каментарах. Але увогуле інфапавестка, так, вось гэтыя намеры расейцаў указваюць на тое, што вот гэты сцэнар са стагнацыяй у Беларусі, што ніякой дынамікі не будзе, ён малаімаверны. Я зараз патлумачу, чаму. Найбольш імаверны сцэнар вымалёўваецца, як гэта не дзіўна, са словаў Лукашэнкі. Ён, у прынцыпе, здаў все планы. Я уважліва паслухаў ягоную імправізаваную, нібыта, прэс-канферэнцыю падчас так званых выбараў. І вось важнае, пра што ён сказаў. Па-першае, што яны хочуць з Пуціным? Яны хочуць міру і шматпалярнага міру. Міру это азначае перадыхнуць ад вайны, даўзброіцца, мабілізаваць новыя сілы і зноўку пайсці вайной. А шматпалярны мір, я сёння вам ужо сказаў, пад пагрозай не толькі Украіна, Малдова, краіны Балтыі, Польша, Чэхія, Славакія, Венгрыя. Пад пагрозай увогуле, то есть іхная мэта застрашыць усю Еўропу, разваліць Еўрапейскі Саюз, а потым, можа быць, паспрабаваць перайсці ад шматпалярнага міру да аднапалярнага з галоўным актарам Крымлём, прыгадаць пра Аляску, застрашыць Кітай, каб яны адмовіліся ад планаў каланізацыі Расіі. Вось як яны сур'ёзна замахнуліся, хто б мог падумаць. Другое важнае, што сказаў Лукашенка, ён жа казырнуў, што ён гісторык у чарговы раз, кажа, што от я ж папярэджваў расіян, што Беларусь, все войны заўжды былі на тэрыторыі Беларусі. Это ён, дарэчы, не хлусіць як гісторык. Сапраўды Беларусь была арэнай знішчальных бітваў цягам гісторыі. Это праўда, такое ў нас становішча. Ну і все, Лукашенко готовы до гэтага, разумееце, готовы, все, прадаставіў тэрыторыю. Вось пра што варта насельнікам Беларусі сёння задумвацца, што вайна хутка. Хоць на захадзе там і пішуць, што там то праз 3 гады, то праз 7 гадоў, то ў 40-х, то ў 50-х. Не, нападаць яны будуць зараз. Зараз, пакуль Еўропа не абудзілася, пакуль заходняя цывілізацыя не ачомалася. Пакуль яна не ўзмацнілася пасля крызісаў заходніх дэмакратыяў. Яны будуць дзейнічаць прямо зараз. Як казаў Анатоль Котаў, Пуцін нападае не тады, калі ён гатовы, а калі не гатовы ягоны апанент. Пра рызыкі, калі пачнецца вайна, я ўжо ў маіх відэа апісваў. Это і мабілізацыя, калі трэба пад прыцэлам заградатрадаў. Мы гэты досвед бачылі ва Ўкраіне. Ну, Лукашенко, карацей, все гэтыя намеры просто перад намі выклаў і, мяркуючы па ўсім, усё гэта пачнецца ўжо ў хуткім часе. Сашыце, каля ласка, перавыбары Пуціна і пайшло-паехало. Папомніце мае словы. А што тычыцца тэрыторыі Беларусі, то правакацыі ўжо пачаліся. Пра пэўныя з іх мы апавядалі. Гэта тое, што падрыхтаваныя штурмавыя атрады на базе ўнутраных войскаў для гібрыдных правакацый. Ну, для абароны штурмавікі не трэба. Яны трэба для таго, каб нападаць, каб праводзіць такія агрэсіўныя спецаперацыі. А пра яшчэ адну падрыхтоўку да правакацыі расказаў Ігор Романенко, украінскі вайсковы эксперт, генерал-лейтенант у адстаўцы, дарэчы, выпускнік Менскага візру. Появилися повідомлення від партизанських рухів, які діють на півночі, в тому числі і в Білорусі, в деяких інших місцях, відносно того, що тільки в район Мінська завели колону бронетехніки десь на 60 одиниць. Це в основному бойові машини піхоти БМП-2 і МТЛБ. Але так чи інакше, це заведення їм не вистачає на фронті, а вони чомусь з'явились там в Білорусі. Це такий, на мій погляд, дзвінок. Треба більш детально відслідковувати, але весь час наш кордон на північ і на північно-східний, на північ це Білорусь, північно-східний напрям
це Російська Федерація, ми укріплюємо, проводимо інженерне обладнання, мінуємо і так далі. Тобто розуміємо, що загроза такого роду залишається при необхідності і зміцнюємо наші оборонні рубежі. Шановная публіка, калі ласка, чакаю ад вас каментароў. Ці салідарныя вы са мной, што ў 24 годзе на тэрыторыі Беларусі стане горача, што будуць вайсковыя аперацыі, што будзе страшна і жудасна. Я, напрыклад, абсалютна ў гэтым перакананы. І што рабіць у этой сітуацыі? У чым паратунак? Вы ведаеце, аналітык фінскага Інстытуту міжнародных адносінаў Аркадзь Мошас, які займаецца тэмай Расіі, займаецца тэмай Беларусі вельмі сур'ёзна, ён ужо даўно кажа, што галоўны фактар – гэта захад. Усё залежыць ад захада. Калі яны пачнуць варушыцца, калі яны рэальна пачнуць прадпрымаць меры, то ёсць усе магчымасці і разграмець Расію, і знішчыць Расію, і спыніць, і все, што толькі захочаш. Днямі я браў удзел у ток-шоу, не магу вам паставіць урыўкі відэа, таму што это ток-шоу выйдзе на іншым канале. Там таксама удзельнічаў Януш Анышкевіч, гэта гістарычная асоба, экс-міністр абароны Польшы, пры ім Польша ўваходзіла ў НАТО. І ён сказаў некалькі важных рэчаў, я лічу. Па-першае, што тычыцца Беларусі, беларускай тэрыторыі, што это вельмі важная тэрыторыя. І ўвогуле ключавы элемент вось гэтай пуцінскай агрэсіі. А гэта азначае, што за гэты беларускі балкон так ці інакш разгарыцца, разумееце, разгарыцца вайна. То бок вось яна не выкрутка, все адно сыйдуцца на нашай тэрыторыі. Другая рэч, якую сказаў пан Анышкевіч, это тое, што эканамічны патэнцыял Захада і Расіі яны проста несупастаўляльныя. І пытанне толькі ў тым, калі вось гэтая заходняя вайсковая машына раскашыгарацца ў нашых інтарэсах і ў інтарэсах Польшы, каб гэта адбывалася ўжо прама зараз, і нашыя рызыкі будуць толькі ўзрастаць. І вы ведаеце, што гэтыя працэсы, падобна на тое, яны пачаліся. Канешне, мы бачым паведамленні з Нямецчыны, баяцца перадаваць таўрусы ў краіне. Украінцаў знішчаюць ракетамі, проста это відэа можна ў інтэрнэце глядзець, гэтых жудасцяў, а яны баяцца перадаваць. Я датычна немцаў скажу вам, так? Помню, з кім была бітва пад Грунвальдам, Першую сусветную, Другую сусветную, і ў будучым, калі мы будзем задумвацца пра стратэгічных партнёраў, я бы улічваў гэтыя моманты ў размове пра Нямецчыну. Але так сябе паводзяць не ўсе. Вялікая Брытанія на баку Украіны за рашучыя меры. Датчане, Данія невялікая такая краіна з гонарам, прагрэсіўная, заможная, але невялікая. А вось Эмануэль Макрон, рэальны геапалітычны актар, зрабіў не двухсэнсоўныя, сенсацыйныя заявы, вы пра гэта ведаеце. Здаецца, прагучала нават, што мы павінны зрабіць усё, каб знішчыць Расію. Я не лінгвіст, я не мог з французскай перакласці ў арыгінале гэтыя словы, таму хто лінгвіст, калі ласка, напішыце ў каментарах, як насамрэч гучала гэтая заява. Але вось што ён сказаў дакладна, што не выключае, што заходнія вайскоўцы могуць быць залучаныя ў вайну ва ўкраіне. Это гістарычную рэакцыю Пуціна выклікала пагроза ядравай зброяй, но это прагучала ад Макрона, это, даруйце, прэзідэнт ядравай дзяржавы. Таму да этого трэба ставіцца вельмі сур'ёзна. Я перакананы, што амерыканцы, яны таксама будуць вымушаныя дзейнічаць. Это, канешне, ганьба. Вось гэты крызіс дэмакратыі. Калі яны не змаглі пераводзіць падтрымку зброяй, і Украіна апынулася ў такой жудаснай сітуацыі, але яны таксама вымушаныя будуць дзейнічаць, бо калі расейцы рэалізуюць свае планы, проста это вельмі моцна паслабіць уплыў Злучаных Штатаў Амерыкі, а потым Расія ж можа прыгадаць і пра Аляску, так? Пра то, што там у 19 стагоддзі Расія прадала гэтую вялізную тэрыторыю Злучаным Штатам Амерыкі. Трэба ж назад забіраць. Таму і для Злучаных Штатаў пагрозлівая сітуацыя, і яны таксама вымушаныя будуць дзейнічаць. І я думаю, што вось гэты вялікі пералом
у гэтай сітуацыі ён адбываецца. Ну, зноў-такі для нас кепская навіна. Такое становішча Беларусі. Жылі, думалі, што это незначная краіна. Аказваецца, адна з самых значных на планеце Зямля. І, на жаль, вось гэтыя разборкі з наступствамі непрадказальнымі, яны будуць адбывацца на нашай тэрыторыі. Ну, што паробіш? Вот Лукашенко, здраднік, калі б ён у 20-м годзе, калі б ён сыграла ягоная чуйка, калі б ён думаў пра Беларусь, калі б ён пралічыў вот гэтыя рызыкі, не нарабіў стратэгічных памылак, канешне, гэтага ўсяго можна было пазбегнуць, но мы павінны разумець, што гэта здраднікі, ягонае атачэнне, гэта здраднікі, якія павінныя будуць за ўсё адказаць. Мяне, я б яшчэ, ведаеце, што б абмеркаваў, так? Вось у гэты момант турбулентнасці, небяспекі, калі патрэбна будзе, калі ўвогуле будзе вырашацца, ну, як будзе Беларусь існаваць цягам стагоддзяў, можа быць, у будучым. Якія суб'екты палітычныя павядуць Беларусь? Я не бачу такіх суб'ектаў, нейкіх цэнтраў, нейкіх персаналей унутры краіны. Мы можам толькі спадзявацца на слова Зенона Станіславовича Пазняка, які стратэгічна бачыць карціну, што там унутры Беларусі з'явяцца нацыянальныя лідары. Ну, пабачым, хочацца верыць. Ну, вот, калі не бачыш на ўласныя вочы, не можаш верыць на 100%. Ну, а што тычыцца всякіх там суб'ектаў і фактараў за межамі Беларусі, на жаль, мы тут не бачым моцных уплывовых гульцоў. Вы разумееце, нават вось мы паспрабавалі запусціць канал «Пара», так, такое беларусацэнтрычнае медыа. І ёсць жа ў камандзе людзі, якія могуць стварыць сапраўды моцнае медыа з перспектывамі стаць лідарам на рынку, каб выштурхоўваць гэты рускі мір. Ну, не знайшлося гульцоў, суб'ектаў, якія б нас падтрымалі. Ну, няўжо вам не патрэбна незалежнае медыа, якое не будзе выконваць замовы там розных легітымных і нелегітымных суб'ектаў? Ну, не знайшлося, разумееце? І хто будзе рабіць палітыку? Хто будзе рабіць медыа? Это вялікае пытанне, вялікая праблема, калі все-таки такія людзі ёсць, яны існуюць, яны зацікаўленыя, яны разумеюць стратэгічна, як будзе складвацца сітуацыя і для чаго это патрэбна. Ну, звяжыцеся, падкажыце, напішыце нам на e-mail, ён у апісанні пад гэтым відэа. Ну і калі, даруйце, няма такіх беларусацэнтрычных уплывовых суб'ектаў, такіх персон з амбіцыямі, ну я нават не ведаю, што сказаць. Вучыце украінскую там ці польскую ў будучым, так? Калі будзе гэты геапалітычны перадзел, раз вы гатовы, то там пад Крымлём знаходзіцца, то вецер падзьме ў іншы бок, беларускі народ гатовы будзе быць у іншым баку. Хоць я, канешне, ведаеце, на што спадзяюся? На тое, што у беларуса унікальны досвед выжывання пад акупацыямі. Колькі было гэтых акупацый, а мы ёсць. І я вельмі спадзяюся, што таксама гэта все маскіроўка. І ў такі вось, не тады, калі там нейкія блогеры напішуць, што вот дзень X там ці нешта такое, а калі сапраўды ўзнікне такая сітуацыя, і вось гэты дзень X сапраўды настане, то новыя нацыянальныя лідары сябе праявяць, але пора рыхтавацца да вот гэтых непростых часоў. Жыве Беларусь!